У канцы жніўня ў Магілёўскім раёне прайшоў 20-й чэмпіянат па службовым нагаборстве спецыялістаў-кінолагаў, у якім прынялі ўдзел прадстаўнікі гэтай прафесіі і іх чатырохлапыя сябры з усёй рэспублікі. З лепшага боку праявілі сябе ў ім і шклаўчане, якія вярнуліся дадому з другім месцам у асабістым і камандным заліках. На чэмпіянаце сабраліся 64 спецыяліста-кінолага, якія прадстаўлялі ўзброеныя сілы, дэпартамент аховы, установу выканання пакарання і іншыя фармаванні. На іх шклоўскія кінолагі Віталь Кареткін і Дзяніс Пракапеня з сабакамі Азай і Елестай увайшлі ў каманду брыгады ВЧ-6713. За 8 лет впечатление каждый раз новые люди, новые молодые кинологи приезжали. Молодые собачки у новых кинологов, новые породы собак, малинуа приезжали. Интересно посмотреть было, как они работают. Чэмпіянат праводзіўся на працягу тыдня, у рамках якога і кінолагаў, і службовых сабак чакалі няпростыя выпрабаванні. Первый день сдавали общий курс тренировки, общий курс послушания, потом полосу препятствий, которую мы должны проходить с служебными собаками, потом второй день у нас заключался обыск местности, обыск транспорта, лобовая атака, потом выборка человека, вещей выборка и конечный результат соревнования – это следовая работа. Для Азы гэты чэмпіянат 5-й па ліку і хутчэй за ўсё апошні ў яе багатай на перамогі кар'еры. Для Елесты другі. Да таго ж яны адны з самых старэйшых сярод сваіх калегаў, аднак не ўзрост галоўны ў дасягненні вынікаў. Для победы такого уровня соревнования необходимы тренировки. Ежедневные тренировки со своей собакой. Если не будет тренировок, особенно вот как выборка человека или выборка вещей, то развитие собаки должно быть очень хорошее. Шклоўскія кінолагі са сваімі сабакамі паказалі ўражлівы вынік і сталі другімі ў рэспубліцы. Такое дасягненне было высока ацэнена як судзейскай брыгады, так і кіраўніцтвам войсковой часткі. Проделана большая работа по подготовке служебных собак к участию в чемпионате внутренних войск по служебному набору кинологов. Решающим испытанием стал последний этап чемпионата – следовая работа. На этом этапе много участников отработали положительно, в чем и заключалась их, скажем так, победа. Последний этап выявил лучших. Все были награждены почетными грамотами, медалями, соответственно, и от командования получат еще также денежное вознаграждение. Мы віншуем шклоўскіх кінолагаў і іх гадаванцаў з добрым вынікам і жадаем з гонарам несці службу новых перамог і дасягненняў.